Ружанскі касцёл Святой Троицы – адзін са старэйшых у краіне. На працягу 4 стагоддзяў сюды прыходзяць вернікі для таго, каб памаліцца і падзякаваць Богу. Мы сабраліся, каб падзякаваць Богу за тое, што гэты касцёл у Ружанах ужо 400 год сабірае вернікаў. Тут людзі прыходзяць з рознымі справамі. Прыходзяць, каб падзякаваць Богу за ўсё тое, што атрымалі па волі Божай. Драўляны касцёл з'явіўся ў Ружанах у 1596 годзе. Яго заснавальнік – канцлер Вялікага княства літоўскага Леў Сапега. А ўжо праз 21 год быў узведзены і асвечаны каменны храм. Касцёл шмат разоў перабудоўваўся і свой сучасны выгляд набыў у 18 стагоддзі. У гэты час тут было пабудаваны дзве часоўні – Святога Крыжа і Святой Барбары. На працягу ўсяго часу у касцёле заўсёды вялася служба. Зараз служба ў храме праводзіцца кожны дзень, і кожны дзень сюды прыходзяць вернікі са сваімі зваротамі і просьбамі да Бога. Меняется то, что люди почувствовали свободу, открытость с душой и сердцем. Начали посещать святыни. Я посещаю с детства этот костел. Здесь мои родители жили, все деды, прадеды. Самое главное, порядочным, верным Богу быть, людей любить. Святочная служба сабрала мноства вернікаў не толькі з Ружан, таксама шматлікіх гасцей. Яны гавораць, галоўнае, што аб'ядноўвае ўсіх хрысціян, гэта вера, надзея і любоў. З юбілеем храма вернікаў павіншаваў і папа рымскі Францішак. Прывітальны ліст з Ватыкана зачыталі святары пінскай дыяцэзіі. Святый Отец горячо просит, каб святары, законные особы и светские верники укладали свои силы у развития парафий, у яких усе змогли б сустрэць супольнасці. Урачыстым завяршэннем літургіі стаў крэсны ход вакол касцёла. Зараз касцёл Святой Троицы ў Ружанах уваходзіць у пералік гісторыка-культурных каштоўнасцяў Рэспублікі Беларусь. Еўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».